У той жа час у дакуменце прысутнічае крытыка еўрапейскага звязу ў кантэксце цэнзуравання свабоды слова і задушэння палітычнай апазіцыі. Што праўда, адным з прыярытэтаў у абноўленай стратэгіі нацыянальнай бяспекі ЗША прапісана наступнае. Ключавая зацікаўленасць Злучаных Штатаў дамагчыся неадкладнага спынення ваенных дзеянняў ва ўкраіне, каб стабілізаваць эканоміку еўрапейскіх краінаў, перадухіліць непрадуманае абвастрэнне або пашырэнне вайны і аднавіць стратэгічную стабільнасць з Расіяй, а таксама забяспечыць пасляваеннае аднаўленне ўкраіны дзеля яе захавання як жыццяздольнай дзяржавы. Аднак паводле публікацыі ў Більд і Дер Шпігель шэраг еўрапейскіх лідараў, у прыватнасці канцлер Германіі Фрыдрых Мерц, прэзідэнт Францыі Эмануэль Макрон і кіраўнік Фінляндыі Александр Ступ і генсек НАТО Марк Рутте у размовах выказваюць занепакоенасць, што ЗША могуць пайсці на дамоўленасці з Расіяй за кошт інтарэсаў Украіны. Кажуць пра верагоднасць здрады і раяць Уладзіміру Зяленскаму быць максімальна асцярожным. У сваю чаргу выдання Bloomberg паведамляе, што ЗША уздзейнічаюць на краіны еўразвязу, каб заблакаваць план Еўракамісіі па экспрапрыяцыі расійскіх актываў. Спадарства, вось я, дарэчы, сёння, Валер, прачытаў і загалоўкі пра гэтую новую амерыканскую стратэгію і паглядзеў арыгінал на ангельскай мове. Яшчэ кажучы, я жахнуўся, ажно здзівіўся, як, прызнацца, маніпулявалі гэтым тэкстам, таму што, напрыклад, шэраг шанаваных выданняў, у тым ліку не толькі беларускіх, але і украінскія, пісалі пра тое, што вось амерыканцы называюць, не згадваюць пра Расію, а называюць вайну ва ўкраіне украінскай вайною. У адным месцы сапраўды ёсць такая фраза, як «The Ukraine War», але тут жа ж літаральна некалькі сказаў перад гэтым ёсць фраза пра расійскую вайну ва ўкраіне. Зноў-такі, не ведаю, каму трэба маніпуляваць, ці гэта такая установка, ачарнення амерыканскай адміністрацыі, ці на фоне нейкіх іншых выказванняў. У кожным разе гэта выглядае вельмі дзіўна. Ведаеш, Вітаўцы, канешне, на пачатку было слова, гэта мы ўсе ведаем, але ў сённяшнім свеце ўсё-такі вельмі важна глядзець, якія дзеянні ідуць за гэтымі словамі. І мне здаецца, сёння павінен быць галоўны арыенцір менавіта дзеянні, не папросту слова. Магчыма, бывае неўдалая формулёўка, неўдалы пераклад. Все здараецца, агаварыўся чалавек і гэтак далей. Тут пытанне, напрыклад, ёсць санкцыі альбо няма санкцыяў, ёсць пастаўкі зброі альбо няма паставак зброі, ёсць асуджэнне і выказванне, на якім з бакоў ты ў гэтым канфлікце. Ёсць гэта альбо няма гэта. Мне здаецца, такія рэчы нашмат важнейшыя. Сапраўды, дзеянні важнейшыя за словы, але калі паглядзець на гэтую стратэгію, зноў-такі, мы тут трошкі апераджаючы эксперта, але трошкі паразважаем, можа, таксама з табою, што ўсё ж такі амерыканцы, яны хочуць, каб менавіта ў Еўропе ўзялі большую адказнасць за тое, што адбываецца на еўрапейскім кантыненце. Хаця зноў-такі пытанне пра тое, а хто ж падпісваў Будапешцкі мемарандум у 94 годзе, калі Беларусь, Украіна і Казахстан зракаліся ядравай зброі. Разам з гэтым. Я не хачу не быць нічым адвакатам, але разам з гэтым не адныя ЗША падпісвалі. Брытанія і Францыя таксама. І, уласна, гэтае пытанне мяркуем са старэйшым навуковым супрацоўнікам Фінскага інстытуту міжнародных справаў Рыгорам Ніжнікавым. Спадар Рыгор, добрый вечар. Добрый вечар. Добрый. Уласна, у новай амерыканскай стратэгіі нацыянальнай бяспекі гаворыцца наўпрост, што заканчэнне ваенных дзеянняў ва ўкраіне – гэта ключавая задача для Злучаных Штатаў Амерыкі. На вашу думку, ці ЗША могуць гэтага дабіцца, калі Расія не хоча спыняць вайну? Мы бачым, што, як кажуць, яны спрабуюць. Мы бачым, што Трамп сапраўды жадае спыніць гэту вайну. Але ж праблема не ў Вашынгтоне, не ў Киеве, не ў Еўропе, праблема сапраўды ў Маскве. І пакуль Пуцін жадае ваяваць, пакуль ён мае рэсурсы, ён не спыніцца. Таму пытанне, я б сказаў, рытарычнае. На жаль, мы пакуль не бачым ніякіх пацверджанняў, што мы сталі бліжэй да міра. Таксама, калі паглядзець усю гэтую стратэгію, прабегшыся, можна заўважыць такія словы. Дні, калі ЗША атрымалі ўвесь свет, як атлас, скончыліся. Такая фраза ўжытая ў прыватнасці, гаворка ідзе пра іншых рушнікаў па НАТО, гавораць пра тое, што павінна быць вось гэтая ініцыятыва прэзідэнта Трампа, каб па 5% ад ВУП краіны НАТО давалі на абарону, на абаронездольнасць. Ці гэтыя заклікі Вашынгтону будуць успрынятыя ў краінах еўрапейскіх? Разумееце, заклікі-то ўжо былі ўспрыняты. Мы памятаем, толькі саміт НАТО прайшоў некалькі месяцаў таму, і все пагадзіліся
але зараз мы бачым патрабаванні ЗША ізноў жа перапісваюцца, ўжо зараз трэба праз год гэта ўсё мець. То бок пытанне ў тым, што Еўропа і ўсе саюзнікі ЗША, яны сябе адчуваюць здраджанымі. То бок калі, я бы сказаў так, што гэта стратэгія 19 стагоддзя. Вось, і ў гэтым праблема. Гэта стратэгія, якую амерыканцы цяпер апублікавалі, так? Да, то бок вось і вось гэтай дактрыны Монро, і там пра Лацінскую Амерыку, пра заходняе паўшар'е і адносіны з Еўропай, і тое, што яны хацяць забыць пра дэмакратызацыю. То бок паказана, што Трамп толькі бавіцца сваіх інтарэсаў, то бок гэта стратэгія, вядома, напісана пад Трампа, і нішто больш іх не цікавіць. І гэта, канешне, для шмат каго, асабліва Еўропы, гэта вельмі балючы дакумент, але ж ён, як кажуць, шчыра паказвае, куды рухаецца Амерыка і што Еўропе трэба рыхтавацца да горшага. Григор, паслухайце, ну а з іншага боку, ну няўжо ўсё так можна патлумачыць папросту, ну скажем так, непаслядоўнасцю і спецыфічнасцю поглядаў Трампа? Ну а як тады адказаць на лагічнае пытанне пра тое, што ці не павінна Еўропа найперш займацца, напрыклад, праблемамі на еўрапейскім кантыненце, а не ЗША? Чаму ЗША павінны займацца праблемамі, якія бліжэй і найперш тычацца Еўропы? Ці не маем мы сітуацыю папросту, калі ўсё прыходзіць да свайго лагічнага развязання? Не можа быць папросту доўга вось гэтая байка, што хтосьці дарослы за цябе ўвесь час вырашае твае праблемы. Прыйшоў час сталець, прыйшоў час падымаць ваенны вуп, прыйшоў час развязваць праблемы у сябе, у сваіх краінах, на сваіх межах, прыйшоў час браць адказнасць, у тым ліку геапалітычную, і станавіцца, калі ўжо свет не аднапалярны, то станавіцца ўрэшце буйным і геапалітычным гульцом. Па-першае, Еўропа ўжо нясе асноўны цяжар па, напрыклад, вайне, расійска-украінскай вайне, па падтрымцы Украіны. То бок ЗША пры Трампе ўжо зышлі і не дапамагаюць Украіне. То бок Злучаныя Штаты ўжо сталі свайго рода такім, як амаль што медыятарам, назіральнікам. Па-другое, тут пытанне не проста... Шмат што, дарэчы, вядома, і тое, што вы кажаце, і тое, што, дарэчы, Трамп казаў рабіж 2016 года, свайго першага тэрміна, яно мае рацыю. Еўропа павінна больш рабіць дзеля свае абароны. Але ж тут мы кажам, калі Еўропу проста кідаюць, і кідаюць не проста, як кажуць, кідаюць у сметнік дзесяцігоддзі співпрацы, дзе, дарэчы, шмат якія еўрапейскія краіны пайшлі на дамовы са Злучанымі Штатамі, у тым ліку трансатлантычную дамову, дзеля захавання бяспекі і міру у рэгіёне, і адказваліся ад, напрыклад, абарончых і іншых укладанняў дзеля гэтага, дарэчы, па патрабаваннях Злучаных Штатаў, я кажу пра Германію ў першую чаргу. І зараз Злучаныя Штаты проста бегуць. То бок так не робіцца. І тут мы будзем, як кажуць, глядзець, як будзе рухацца пытанне далей. Але ж шмат у чым гэта проста, я б сказаў, здзек над еўрапейскімі партнёрамі, якія проста зараз будуць, канешне, глядзець, як стаць як мага хутчэй самадастатковым геапалітычным акторам, калі ў них атрымаецца і калі ў них на гэта будзе час. Таксама у амерыканскай стратэгіі нацыянальнай бяспекі гаворыцца пра тое, што для таго, каб адбылося замірэнне на еўрапейскім кантыненце ў нашай частцы свету, у тым ліку, каб было замірэнне і ва ўкраіне, і паміж еўрапейскімі дзяржавамі і Расіяй не было варажнечы, патрэбная моцная дыпламатычная такая сіла Злучаных Штатаў Амерыкі. Ці у кантэксце такіх сцверджанняў вы бачыце нейкія, я не ведаю, шансы, якое тут месца нашай краіны, Беларусі, ці нешта можа зрушыцца вось з такога мёртвага пункту, такога, скажам, маразму 30гадовага, які ў нас пануе? Слухайце, па-першае, што датычыцца дыпламатычнай моцы, гэта штамп. Калі галоўны перамоўшчык з Расіі гэта нейкі там рыэлтар, які бярэ адначасова грошы
ад бліжнеўсходніх прынцаў і адказвае за дыпламатыю, я маю на ўвазе Кушнера, а таксама Уіткаф. Ну, гэта здзек над дыпламатіяй, бо дыпламатіяй павінны займацца прафесіяналы. Што датычна Беларусі, разумееце, Беларусь, калі на Украіну расійскую вайну пакінулі параграф, то што казаць пра Беларусь, так? Злучаным Штатам не цікава Европа, не цікава Беларусь, і ніяк на палітыку дачынення да Беларусі гэта стратэгія не паўплывае, акрамя таго, што калі гэтая стратэгія бачыць свет, як, дарэчы, в нейкім сэнсе бачыць яе Масква, што кожная вялікая дзяржава будзе мець сваю сферу ўплыва, і у нас там свая сфера ўплыва, а у вас свая, то Беларусь, Украіна, Малдова просто аддаецца ў расійскую сферу ўплыва, і гэта балюча назіраць. Ну, але гэта магчымыя вось гэты дамоўленасці паміж ЗША і Расіяй, а пытанне Еўропы тут, як вы ўжо адзначылі, Еўропа несе на сабе асноўны цяжар падтрымання Украіны ў гэтай вайне. Ці дастаткова ў Еўропы сілаў, каб самастойна разабрацца з гэтым канфліктам, не звяртаючы ўвагу на ЗША, не звяртаючы ўвагу там на рыэлтарскія угоды, мары пра сумеснае распрацоўванне радовішчаў, рэдказемельных металаў, гэтак далей. Сама Еўропа, не азіраючыся на Трампа, ЗША, ці можа навесці парадак у рэгіёне? Разумееце, калі б у Еўропы былі такія сілы зараз, яны бы просто ўжо даўно сказалі Трампу, што яны думаюць пра Трампа, а не лісціліся да яго. Бо у Еўропе стаўленне да Трампа просто няма, як кажуць, словаў, каб гэта ў эфіры сказаць. Але ж сіл няма. Еўропа не мае зараз... У Еўропы ёсць сродкі фінансавыя, эканамічныя, але вайсковай моцы няма. Гэта тое, чым Еўропа, вядома, не займалася дзесяцігоддзямі па розных прычынах. Але ж, як кажуць, што можуць яны рабіць, гэта нават калі Злучаныя Штаты і Трамп здрадзяць Украіну і здрадзіць еўрапейскім інтарэсам, в прынцыпе, цывілізацыйнага свету. Еўропа ўсё, што можа рабіць, яна будзе даваць, як і зараз яна робіць, даваць грошы і шукаць усялякую падтрымку для Украіны. Але ж Еўропе патрэбны час, каб стаць ваенным акторам. І вось гэты час зараз еўрапейцы купляюць.